Коня не бі, слугі не зневажай, жонку не дражні, калі хочаш спакой мець. Вось вам шляхецкая мудрасць на падумаць. Хто на першым месцы? Правильно. У валачобных песнях у нас жадалі «С личной паненцы жениха, что с коника не счадая, перед крулем шапки не здымая». У той же стэп. Пакуль на коні, усё ў чалавека будзе добра. Мяне завуць Васіль Калач, і тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра каня ў жыцці шляхціца. Спойлер адразу, без каня ў нас і шляхты як такой не было б. Конь займаў асаблівае месца ў шляхецкім сусвеце. Нават калі казаць пра звярушак, з якімі шляхціц меў справу, сабака ці паляўнічы сокал, зубр, тур, мядзведзь, гэта ўсё добра, але не тое, бо конь па іерархіі займаў наступнае месца пасля чалавека. Таму коні мелі імёны, з імі размаўлялі. Каніну паводле рыцарскага звычаю у нас не елі, як правіла. З павагі. Каня аплаквалі, калі той гінуў у бітве. А конь вывозіў свайго гаспадара з самай страшнай заварухі, або таксама аплакваў, калі гаспадар гінуў. Пра коняў складалі легенды. На Смаленшчыне, напрыклад, было запісанае паданне, як конь папярэдняга гаспадара краіны выбіраў новага. Яго пусцілі ў свет з сядлом, мячом і дзідай. А каняшка хадзіў-брадзіў, ды знайшоў Вітаўта. Зразумела, вусная легенда. Але гэта рэха сівых часоў, калі каню надавалі яшчэ і магічныя якасці. Адкуль гэта ўсё? Ніякай племянной арыстакратыі не паўстала без каня. А гэта ж акурат папярэднікі нашых баяраў шляхты, якія ганялі вось з такімі страмёнамі яшчэ бронзавымі. Як і ў іншых індаеўрапейскіх народаў, у нас на кані або калясніцы сядзіць пярун, нябёсны галоўнакамандуючы. Ваяр на кані меў перавагу над пешым, а калі іх некалькі дзесяткаў ці сотняў, гэта ўжо сур'ёзна. Само еўрапейскае слова «рыцар» ад нямецкага «риттер» – вершнік, наезднік. У папярэдніх серыях мы казалі пра тое, што шляхта найперш вайсковае саслоўе. І вось глядзіце, ад 13 да 18 стагоддзяў да 80% нашага войска складалі коннікі. Нават на гербе ВКЛ, хто ў нас выяўлены? Конны вершнік, правільна. Той, хто і бараніў край на працягу 500 гадоў. Шляхціц меў ісці на вайну з канём. Найбагацейшыя выстаўлялі на вайну цэлы аддзел дробных шляхцюкоў на конях. Сярэдняя шляхта – аддзел, але паменей. Драбнейшыя ішлі самі на сваім кані. Конь мог быць адзін, але дагледжаны і падрыхтаваны. Быў нават панятак конных мяшчанаў. Гэта нашчадкі баяраў, якія перасяліліся ў гарады. У выпадку аблогі маглі сесці на коняў ды рабіць з гораду нечаканыя начныя вылазкі, рубячы стан ворага. Конь – гэта не толькі жывёла, але і вайсковы панятак. Гэта вершнік, збраяносца, слугі, адпаведна сучаснаму аддзяленню ці нават узводу ў войску. Іншы аналаг – кап'ё. Коньмі ці коп'ямі войска лічылася як нашмат пазней штыкамі. Без коняў не было б у нас і мабільнай артылерыі на лафетах, якая перамагала, напрыклад, у бітве пад Воршай. Хто б гэтыя гарматы цягаў? Легендай сталі крылатыя гусары. Цяжка ўзброеныя вершнікі 17 стагоддзя, закаваныя ў кірасы і шышакі. Яшчэ і з крыламі для псіхалагічнага эфекту. Яны, як танкавы клін, прабівалі штыхі ворага. Гэта тагачасная бронетэхніка ці хаймарсы, калі хочаце. Але куды больш пашыранай была лёгкая конніца, на манер татарскай, з лукамі, шаблямі, коп'ямі, пістолямі, але ўжо без цяжкіх бронікаў. Пік развіцця татарскай школы – гэта конныя аддзелы Аляксандра Лісоўскага, лісоўчыкі, якія кашмарылі Масковію ў 1610-х гадах. Мець добрага каня ды ўмець на ім ездзіць прэстыжна. У Еўропе 16-17 стагоддзя было безліч дапаможнікаў і кніг па тэме, як выбіраць, як гадаваць, як ездзіць.
У нас такі досвед таксама назапашваўся. Так з'явілася знакамітая гіппіка Крыштапа Мікалая Дарагастайскага, выдадзеная ў Кракаве ў 1603 годзе. Аўтар быў сынам полацкага ваяводы, вялікім маршалкам літоўскім ды страшэнным фанатам коняў. Яго праца першая ў Рэчы Паспалітай. Гіпіка складаецца з 4 кніг. Энцыклапедыя. Там было ўсё. Міфалогія паходжання коняў, канегадоўля, тыпы цугляў і мундштукоў, цэлы том прысвечаны ветэрынарыі. Масці коняў Дарагастайскі суадносіў з алхімічнымі элементамі, а з іх выводзіў тэмперамент жывёлы. Гнядая – паветра, вясёлая. Рудая – агонь, задзірлівая. Сівая або белая – вада, флегма. І ўрэшце вараная – зямля, меланхолія. Там жа чытаем і пра тое, якім павінен быць чалавек, які мае з коньмі справу. Ён мае быць цвярозы, працалюбны, старанны, уважлівы і ахайны. Добры конюх, паводле аўтара, лепш быў бы не жанаты, каб жонка з дзецьмі не вываблівалі са стаўні. Але галоўнае і для гаспадара, і для службы – каня трэба любіць. У шляхецкіх сем'ях да навукі коннай езды ставіліся асабліва. Гэта больш, чым элемент адукацыі. Першыя ўрокі маленькі шляхціц, а часам шляхцянка, атрымлівалі нават у 4 гады. Магло стацца, што дзіцёнак хутчэй вучыўся ездзіць на кані, чым чытаць і пісаць. Для малечы найлепш пасавалі поні, калі была змога дастаць. Першая пасадка на каня магла пераўтварыцца ў падзею. Сяброў і сваякоў збіралі на абед ды паказвалі першыя поспехі дзіцёнка або, часцей, першыя падзенні. Не кожны меў магчымасць дазволіць сабе прафесійных замежных трэнераў, як Радзівілы і Патоцкія, але давалі рады самі. Вучылі сваякі ці добрыя наезднікі з ліку службы. Падабаецца табе ці не? Вучыся. Адзін раз упаў, 10, 20, навучышся. Хто не падаў з каня, той ездзіць не ўмее, як казалі. І так было ад нізоў шляхты ажно да магнатаў. Часам нават дзяўчат вучылі ездзіць па-вайсковаму. От сям'і залежала. Лепшы прыклад – Эмілія Плятер, наша шляхцянка і сапраўдная амазонка, якая не толькі ездзіла, але і кіравала конным аддзелам у гады лістападаўскага паўстання. Наогул, ад часоў сярэднявечча жанчыны не часта сядзелі на канях. Хіба на бакавым сядле было і такое. На брычках ці ў карэтах, безумоўна, але конная язда была справай вопраткі і камфорту. Калі гэтым займаліся, то ўжо паненкі з вышэйшых колаў. Бялізну, не ўсе насілі. Адзінае выйсце – панталоны. Таксама лічылася, што конная язда дрэнна ўплывае на рэпрадуктыўныя функцыі. З часам, канешне, з'явіліся і дамскія сёдлы, і самі шляхцянкі, як пераможцы конных спаборніцтваў ды аўтаркі кніг на тэму, але гэта ўжо 19-20 стагоддзе. Пра коняў і звязаную з гэтым культуру можна казаць бясконца. Пра фантастычныя кошты на асабліва радавітых, генеалогію якіх маглі выводзіць са статкаў цара Саламона, пра тое, як нашыя каралі пасылалі агентаў на закупы коняў у Гішпанію, Неапаль ці на Крыт, пра стайні радзівілаў, якія нагадвалі музеі з калонамі чырвонага дрэва, люстэркамі і канапамі. Апошні подых той слаўнай эпохі, калі конь быў нечым большым за сродак перасоўвання, конныя аддзелы Станіслава Булак-Балаховіча ў 1918-20. Сам генерал, беларус шляхецкай крыві, нават сваю вайсковую кар'еру вымяраў на адрэзкі паводле таго, калі і які конь у яго быў. Культура. А пасля былі бальшавікі, калі коняў з добрых сялянскіх гаспадарак ці шляхецкіх сядзібаў заганялі ў калгасныя стайні. Не мылі, не кармілі, марылі працай на ўбой, здавалі ў армію ці на кансервы. Сабачыя дзеці. Каня не бій, слугі не зневажай, жонку не дражні. Было нешта ў гэтым запавеце, нешта важнае, шляхецкае. Бо як ты ставішся да свайго каня, так ставішся і да свайго бліжняга. А вы як думаеце?
Пішыце ў каментах. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Гонар і годнасць.